правітанні сябры. Як хутка мы з дзяцей і падлеткаў ператвараемся ў занудных дарослых, якія забываюцца на свае свавольствы, прыгоды і рознага кшталту ўчынкі. А нашы дзеці ўсё часцей чуюць ад сваіх бацькоў, а вось раней бывала. Ну і вядома, пачынаюцца ўспаміны, што раней абавязкова было лепей ці наадварот было горш, але ж выжывалі неяк і гэтак бясконца. Дык вось адкажу вам так. Бывала, варона лапці абувала, а цяпер грак ходзіць так. Гэта значыць, няма чаго ўспамінаць тое, што было калісьці. Ужываецца іранічна, як рэакцыя на слова «бывала» пры спробе суразмоўніка супаставіць што-небудзь ранейшае з сучасным. Напрыклад, даўней такога не здаралася. Бывала, неяк шанавалі, паважалі адзін другога. Бывала, варона лапці абувала, а цяпер грак ходзіць так, перадражнівае маланку варка. Дык вось, сябры, зычу вам, каб вы часцей слухалі сваіх дзетак і спрабавалі іх зразумець, чым яны зараз жывуць, чым дыхаюць, пра што мараць, а не развадзіць сваю недоту пра былыя часы, бо яны вам падабаюцца толькі праз тое, што гэта было ваша дзяцінства ці юнацтва, але ваша, не іх. Всего доброго, до встречи.